Сёння сваё прафесійнае свята адзначаюць работнікі пракуратуры Беларусі. Можна з упэўненасцю сказаць, што пракуратура гэта не дрэмлючае вока дзяржавы. Нагляд за выкананнем законнасці ва ўсіх сферах жыццядзейнасці, асноўныя абавязкі работнікаў кантралюючага органа. Напярэдадні прафесійнага свята мы сустрэліся з работнікамі пракуратуры Шклоўскага раёна, якія паспяхова выконваюць складаныя і адказныя задачы. Вопыт плюс маладосць. Менавіта ў такой формуле і ёсць сакрэт, дзякуючы якому калектыў пракуратуры Шклоўскага раёна адна каманда. Разам яны дасягаюць добрых вынікаў, сведчанне таму стабільны стан законнасці на тэрыторыі раёна. В настоящее время в прокуратуре Шкловского района трудится 7 человек, 4 из которых оперативных. Как видите, у нас достаточно маленький коллектив, но весьма дружный, так как каждый готов в любую минуту прийти на помощь. Работаем мы в первую очередь для людей с целью обеспечения соблюдения законности на территории района. При поступлении определенных обращений граждан помогаем, выезжаем на места, решаем определенные сложные ситуации, но, естественно, это все решается по закону. Калектыў пракуратуры як добра адладжаны механізм. У кожнага свае абавязкі, якія яны адказна выконваюць. І гэта праца не можа быць не ацэнена. Указам кіраўніка дзяржавы, высокай узнагародай, медалём за бездакорную службу 3-й ступені. У маі гэтага года ўдастоена старшы памочнік прокурора Наталья Шлямнева. Я выбрала ту профессию, которая для меня интересна, которая позволяет мне развиваться, соответствовать времени, так скажем. Поэтому я думаю, что женщины, работающие в прокуратуре, они нисколько не уступают мужчинам ни по профессиональным качествам, ни по личным качествам. И мужчины, и женщины работают в прокуратуре в связке, подставляют друг другу плечо и оказывают помощь взаимно. И мы мужчинам, и они нам. Аднак добрай і зладжанай працы не будзе без граматнага і ўпэўненага кіраўніка. Пракуратуру Шклоўскага раёна ўзначальвае Ірына Алданова. У Магілёўскай вобласці яна адзіная жанчына, якая кіруе дадзенай структурай. Усяго ў рэспубліцы толькі 4 такіх жанчын. Пагадзіцеся, непростая праца, але Ірына Мікалаеўна без выключэння і перабольшвання. Гэта прафесіянал, які працуе разам са сваім калектывам на адзіны агульны вынік – умацаванне законнасці і правапарадку ў раёне. Я искренне от души хочу поздравить своих коллег с этим профессиональным праздником. Пожелать им, чтобы работа не была рутинной, чтобы она была интересной и приносила удовлетворение. Чтобы честность и порядочность были в ряду главенствующих профессиональных качеств, и справедливость была на первом месте. Также хочу выразить признательность своим коллегам за труд и пожелание мира, добра, положительных эмоций, уверенности в завтрашнем дне и, конечно же, крепкого здоровья.